Господарство, сегодня я с вами поделюсь рецептом приготовления настойки з гриба, але вельми специфічного гриба, який має таку вельми веселую назву. І він так і називається вясёлка. Гэты гриб расце ў наших лясах. Ось. І мне на минулых выходных давялося знайсці такі гриб. Я вельми хотел яго знайсці і знайшоў. І сегодня мы будем рыхтаваць з яго настойку. Гриб вясёлка мае вельмі шмат гарючых уласцівасцей. Змагаецца з усімі ворагамі нашага арганізму. Ну, в інтэрнэце написано, што таксама ён добра змагаецца з ракам. Вось. Вельмі карысна спажываць гэты гриб людзям з высокім ціскам. Таксама гэты гриб можна выкарыстоўваць, ну не сам гриб, а з яго настойку, каб лячыць свае нейкія ранкі, нейкія пухліны на скуры, ну і гэтак далей. Вось так выглядае гриб вясёлка. Назва мне его падабаецца. Дарэчы, мае вельмі спецыфічны пах, які па лесе распаўсюджваецца далёка. Складаецца гэты гриб вось з такіх вось калабкоў альбо яек, з якіх выходзіць вось такі гриб. В принципе, цудоўна мыецца, я хочу сказаць. Асабліва калі гэтыя вось яйкі цалкам не лопнули, то мыецца, ну, прыстойна. Ты, якого там яно цікавае внутрі, глядзіце. О, як у кашэя бессмяротнага. Там іголка не знаходзіцца. Вот так, сапраўды, вось жалейнае такое рэчыва, бачыце, кавалачкі адпадаюць крыху у гэтай вясёлцы. Вось гэта все мы павінны зараз вельмі дробна парезаць і потым заліць гарэлкай, альбо наадварот накідаць яго ў гарэлку. Вось на гэты стосік грибоў прыкладна літр гарэлкі. Гриб вясёлка рэкамендаваны для здаровых людзей, таксама для ўмацавання імуннай сістэмы. Для прыгатавання нашага рэцэпту бярем шклянку ёмістасцю 1 літр і пачынаем рэзаць нашу вясёлку. Паглядзіце, як унутры цікава выглядае вясёлка. Гэта вось ёсць нейкая абалонка такая, унутры нейкае жыле, потым яшчэ там абалонка, потым чорны корпус, далей унутры яшчэ белая частка і у сярэдзіне такая вось нейкая выемка. Рэкамендуецца гэтыя грибы парезаць як мага драбней. Вось я хочу вам паказаць, як выглядае гэты гриб изнутрі. Вось такі, в сэнсе, ножка і шляпка. Вось пачынаем разрезаць. Шчыра кажучы, хочу вам сказаць, што гэта нагадвае нейкае пячэнне ці нейкія вафлі. Вось оно нават і хрусціць. За кошт таго, што там было недзе атрымліваецца 250-200 грам грибоў, яны як бы і выштурхнули вось гэтую частку гарэлкі. В інтэрнэце написано, што трэба яе захоўваць у цёмным, холодным месцы. Праз месяц можна будзе ужываць гэтую настойку. І я яшчэ раз скажу, што гэта 2 столовыя ложкі. У дзень можна яе піць, але абавязкова, каб на лыжцы быў кавалачак гэтага грыба. Беларускі гриб вясёлка мае вялікую гаючую сілу. Вось гэта мы на сабе і праверым. Бывайце здаровы, жывіце багата.